І цікавіць кожная травінка на пахучай сонечнай паляне з мяккімі калючкамі на спінках, бо на свет з'явіліся пад ранне, лапы растапырыўшы шырока і штурхаючы адзін другога, ціснуцца да матчынага боку. Малака хапае, слава Богу. Сонейкам прыгрэтыя ласкавым, заціхаюць хуценька ў дрэмоце. Ім пакуль няма ніякай справы да турбот у пушчы, на балоце. Калыханку ім спявае ранак, шэпчуць казкі елкі і дубочкі. Пройдзе час, і вожыкамі стануць гэтыя маленькія клубочкі. Вот. Ну, праўда, не, адзін усё-такі прачытаю верш яшчэ. «Сустрэча з зубрам». Калі я першы раз яго сустрэў, вясковы ранак плыў над пушчай свежы. Ён, нібы прывід, выплыў паміж дрэў, вялікі канцлер вечнай Белавежы. Пакаты лоб шырокі, як страха, і рогі, нібы з чорнага шалома, пагрозліва тырчалі па баках, парэпаныя бітвамі, вядома. Ён уздыхнуў з трывогай у мой бок, хвастом, як пугай, ляснуў у бачыну і капытом узрыў сівы рог. Вядома ж, у яго была прычына. Калматыя бакі яго ў брані, смалы яловай, змешанай з балотам. Прабіць іх нельга, Божа барані, ні кіпцюрамі, ні свінцовым шротам. Ён уладар узлескаў і балот, і Нарава, ракі пад чаратамі, і кожны ранак робіць тут абход уласных межаў, мечаных гадамі. Вот. Ну, яшчэ адзін хацеў вам прачытаць, сейчас пашукаю его только. Што кідалася ў вочы. Так, дзе ж то? Дзе ж то той вершык, халера яго. Так. Тут і пра ваўкоў, і пра рысяў, пра ласёў. О, «Хлебны водар», знайшоў. Называецца верш «Хлебны водар». Праз асакі густой валы, расставіўшы шырока лапы, поўз да мяне звярок малы, а зверху дожджык дробны капаў. Малога вабіў хлебны пах, які ішоў з маёй кішэні. Пераадольваючы страх, ён мне ўзабраўся на калені з маленькай плоскай галавой, з амаль нябачнымі вушамі, задраў уверх ён носік свой з такімі смешнымі вусамі. Я частаваў яго з рукі, ён муркатаў ад асалоды, лез у кішэню напрасткі, з якой ішоў прыемны водар.